господа, гимн Республики Беларусь. Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. БТР-кубак Беларусі не паспеўшы скончыцца, вяртаецца на палі каманд першай лігі. І сёння ў Бялынішах у Магілёўскай вобласці мы паназіраем за стартавым матчам 1/32 фінала гэтага другога памоцы беларускага турніра, у якім мясцовая Друдь на гарадскім стадыёне Бялынічаў прымае футбольны клуб Орша. Цікава будзе паглядзець за гэтым супрацьстаяннем. Адзначым мы, што другі раз запар лёсаванне зводзіць суседзяў у Кубку Беларусі 1/32 фінала. І скажам мы з вами, што апошнім годам Орша была мацнейшая з лікам 2-0. Іван Тихонов, Іван Верас, аўтары забітых галоў у тым матчы. І адзначым, што ніводнага з футбалістаў, які забівалі у той сустрэчы, няма ўжо ў складзе Оршы. Што тычыцца нашай сённяшняй сустрэчы, то яна, як мы ўжо казалі, адкрывае гульнявы дзень і агулам праграму 1/32 фінала Кубка Беларусі. І будзем назіраць мы за гэтым супрацьстаяннем. Настройваюцца каманды на гульню, рыхтуюцца і арбітры. І хуценька будзем глядзець мы за гэтым супрацьстаяннем. Сапраўды суседзі ў нас сустракаюцца, нягледзячы на тое, што ў розных абласцях знаходзяцца каманды, але ж з-за таго, што даволі недалёка ад мяжы Магілёўскай вобласці знаходзіцца Орша. І традыцыйна каманда моцна звязаная з Магілёвам. Таму можам мы адзначыць, што ў нас такое суседскае дэрбі. У нас сёння матч святочны, адзначаецца ў Беларусі 110 гадоў са заснавання міліцыі. І таму першы сімвалічны удар будзе наносіць супрацоўнік у пагонах са сваім шабакам, са сваім сябрам і калегам. І вось такі сімвалічны першы удар ад нямецкай аўчаркі. Ну а мы будзем назіраць за нашай сустрэчай, якая перад сваім пачаткам была прысвечаная якраз 110-годдзю беларускай міліцыі. Пабачылі заўзятары велізарную культурную праграму з выступам не толькі кінолагаў, але ж і супрацоўнікаў іншых сфер дэпартаменту аховы. Пабачылі і захоп небяспечных злачынцаў, паслухалі і канцэрт, пабачылі і працу спецыяльных падраздзяленняў, але ж гэта ўсё ў нас далёка ад футбола. Гэта ў нас усё пазафутбольныя рэчы. Ну а мы будзем глядзець за нашым сённяшнім матчам. Спачатку пазнаёмімся. Гэтыя 90 хвілін для вас будзе працаваць каментатар АБФ Іван Міцкевіч. Вітаем усіх, хто далучыўся да нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФ. І пачнем знаёмства з сённяшняй сустрэчай судзейскай брыгады. Брыгада багатая на гарады. Віталь Палтаржыцкі з Чэрвеня, галоўны арбітр сённяшняй сустрэчы, яго асістэнты Андрэй Дзегцярэнка, Бабруйск, Мікіта Хомченко, Магілёў, чацвёрты рэферы Яўген Раманаў, Магілёў і інспектор Вячаслаў Калачынскі, таксама Магілёў.
Цікавая у нас судейская бригада. Ну і што тычыцца насамрэч матчдэю, то Друдзь сваім апанентам і не толькі Оршы, але і многім іншым клубам нават вышэйшай лігі дае велізарную фору. Тут вось сёння мы казалі пра паказальныя выступы міліцыі. Дагэтуль прыязджала Вольга Міралюбава, наша славутая футбольная фрыстайлерка. Ну і кожны раз у Бялынічах для сваіх заўзятараў імкнуцца зрабіць вялікую культурную праграму, за што, канешне, мясцовым футбольным уладам вялікі рэспект. Ну а мы будзем сачыць за стандартам на карысць Друці. Гэта аут, але ж першы на мячы Мікіта Воўчанка. Чалавек, які з Оршай прайшоў усё, што можна было б прайти. І, дарэчы, нават прайшоў першую сустрэчу супраць Друці. Хутенька будзем размаўляць і пра стартавыя склады каманд, якія сёння з'явіліся на поле. І пачнем з гаспадароў поля. Пачнем з футбольнага клуба Друдзь Белынічы. Магілёўская вобласць і наступны стартавы склад ад Сергея Пласконнага, галоўнага трэнера гэтай каманды. Яўген Юшкевіч, галкіпер, першы нумар на яго цішотцы ў поле. 4-й Антон Вараб'ёў, 6-й Роман Куляшоў, 9-й Павел Маркаў, 10-й Яўген Пінегаў, 14-й Владзімир Котасаў, 17-й Максим Дамброў, 19-й з капітанскай павязкай Александр Клішчанок, 20-й Уладзіслаў Лыско, 21-й Рыгор Марушкін і 77-й Арсеній Старавойтаў. Што цікава, многа выхаванцаў сваёй школы цэнтру фізічнага развіцця ў Белынічах, але пра славутых выхаванцаў гэтага горада з Магілёўскай вобласці мы з вамі пагаворым пасля. Пакуль звернемся да складу, які абраў Дмітрый Суздальцаў, галоўны трэнер футбольнага клуба Орша. Роман Краўченка, галкіпер, 52-й нумар на яго цішотцы. Ну і для Романа кубак гэта магчымасць пагуляць, бо асноўным у чэмпіянаце зараз дзейнічае Артём Валацькоў. З палявых 5-й Мікіта Тарбякоў, 11-й Даніла Стайн, 14-й Артём Дамброўскі, 16-й Максим Пашкевич, 17-й Ярослав Кулеш, 18-й Мікіта Воўчанка, 19-й Мікіта Вехцеў, 80-й Ян Камароў, 82-й Віталь Шалычаў, 93-й Павел Бардукоў. Амаль без ратацыі дзейнічае Орша насамрэч. І адпачывала каманда тыдзень пасля перамогі ў Астраўцы, перамогі імя Мікіты Вехцева 1+1, той зарабіў тым матчы, і Артёма Валацькова, які адбіў пенальці ад Матвея Каліноўскага, але ж з пенальці ад Рамана Дывыскібы не здолеў нічога зрабіць. 2-1 Орша была мацнейшая ў тым супрацьстаянні. Ну і вось можам мы заўважыць, што аршанцы блізкім да асноўнага складу выйшлі на поле. Сёння толькі што Глеб Жалезнікаў, на лаўцы застаўся Дмітрый Ціхаміраў. Ну і тыя футбалісты, тыя хлопцы, якія пакуль па медпаказаннях не могуць уздымацца ў асноўны склад, напрыклад, той жа Мікіта Бабчонак. Але ж чакаюць аршанцы яго вяртання, як і вяртання таго ж Артёма Жвірблі, Івана Агеева, ну і іншых хлопцаў, якія пакуль што знаходзяцца ў лазарэце. Дмітрый Суздальцаў, галоўны трэнер футбольнага клуба Орша. Ну і чаму у Оршы быў адпачынак? Пакуль у нас момант каля варот Яўгена Юшкевіча, але з гэтым прастрэлам галкіпер спраўляецца. Чаму у аршанцаў быў адпачынак? А таму, што каманда Дмітрия Суздальцева павінна была гуляць з мінскім Дынама-2 з дублюючым складам прадстаўнікоў вышэйшай лігі. Але ж зборная Беларусі да 19 гадоў у гэтыя ж часы праводзіць матчы кваліфікацыі да чэмпіянату Еўропы. 6 пунктаў пасля 2 матчаў, аднаго згулянага, аднаго тэхнічна атрыманага 3-пунктнага выніку. І адразу 9 прадстаўнікоў белаблакітных апынуліся ў складзе зборнай, таму мінчукі запрасілі перанос сустрэчы. Ну і, магчыма, аршанцы сёння вызначацца нават з датай пераносу, калі сёння сенсацыйна саступяць. Будзе там паўза ў першай лізе на кубкавыя матчы ў чэрвені. І, мабыць, тады
менавіта з Дынама яны згуляюць, але ж Орша сёння у нас ідзе фаварытам. Орша насамрэч і ў першай лізе няблага стартавала 10 пунктаў пасля 7 тураў. У Оршы матч у запасе 6 згуляна. Ну і вось каманда Дмітрая Суздальцева насамрэч выпраўляе памылкі апошняга года, адразу пачынае чэмпіянат добра яскрава. Ну і галоўнае, каб яно так і цягнулася, бо Орша гэта таксама такі вось кавалачак на беларускай футбольнай мапе, які не хацелася б страціць, хаця хадзілі размовы, калі каманда была ў зоне вылету апошняга чэмпіянату, што можа і знікнуць гэты клуб. Што тычыцца Друці, то клуб з Бялынічаў ніколі насамрэч у сваёй гісторыі, асабліва гісторыі незалежнай Беларусі, не гуляў у прафесійных дывізіёнах, але ж бялыніцкая школа раз за разам выпускае славутых нашых футбалістаў. Тут і браты Кавалёвы, Антон, напрыклад, вось нядаўна з Батэ ўзяў Кубак Беларусі, у якім Друць якраз і стартуе. Тут і, канешне ж, Александр Селява, які гэты самы фінал Антону Кавалёву прайграў. У нас такое вось бялыніцкае дэрбі было у фінале Кубка. І маладзейшы з выхаванцаў бялыніцкай школы выйшаў пераможцам. Тут, канешне, і выхаванцы больш сталыя, гэта і Павел Пласконны, той же. Ну і, канешне ж, Александр Паўлаў, чалавек, які зараз уваходзіць у штаб мінскага Дынама, раней добра гуляў у сваёй кар'еры за барысаўскі Батэ у лізе чэмпіёнаў, таксама сябе добра праяўляў. Ну і, канешне ж, заўзятары з цеплынёю згадваюць Александра Паўлава як чалавека, які на мінскім стадыёне Дынама калісьці адкрыў лік у супрацьстаянні з самой мюнхенскай Баварыяй. Но у нас тым часам павольна ідзе матч, прыкладна 9-я хвіліна. Ну і для Віталя Палтаржыцкага, яго брыгады, пакуль што амаль няма працы. Закід у край на Данілу Стайна. Стайн вядзе барацьбу за мяч. І гэтую барацьбу прайграе, прычым парушаючы правілы. Добра тут адгуляў Арсеній Старавойтаў, малады выхаванец бялыніцкай футбольнай школы. Ну і насамрэч, калі паглядзець у склад каманды з Магілёўскай вобласці, то тут некалькі імёнаў адразу добра вядомыя заўзятарам першай лігі. Гэта і, канешне ж, капітан Александр Клішчанок. Гэта, канешне, і Павел Маркаў, які вялікі перыяд кар'еры аддаў Магілёўскаму Дняпру. Ну, а потым, калі не спатрэбіўся ў Магілёве, паехаў да бліжэйшай, насамрэч, да свайго гораду каманды. Гэта і Роман Куляшоў, які ў тым жа Магілёве гуляў і ў Слонімі. Вось момант у нас узнікае. Мог станавіцца лік 1-0, але ж Ярослаў Кулеш здолеў перагуляць галкіпера, але не здолеў патрапіць у створ варот. Вось такая у нас гісторыя. Ярослаў Кулеш мог станавіцца героем для аршанскіх заўзятараў ужо прыкладна на 9-10 хвіліне, але ж гэтым самым героем не стаў. Ёсць, акрамя тых, хто ў старце, яшчэ некалькі добра вядомых імёнаў. Гэта і той жа Ігор Казакоў, які апошнім разам у прафесійным футболе гуляў за Ліду. Гэта і Владзіслаў Звягаў, які у свае часы таксама у розных клубах першай лігі пагуляў. Ну і Павел Дзімітчык, якога добра памятаюць у Дзяржынску, добра памятаюць і ў Гарадзеі, напрыклад. Ну і вось Павел Дзімітчык, якога чакалі насамрэч і ў вышэйшай лізе. І імкнулі яму кар'еру добрага форварда, апынуўся у Бялынічах і будзе дапамагаць камандзе пасля перапынку. Вось такая у нас яшчэ одна атака Орша апынулася, але ж выходзіць мяч па-за межы поля. Ну і насамрэч прыгожы такі стадыёнчык у Бялынічах, прычым вельмі камфортны для футбалістаў з-за таго, што вось на гэтай бліжэйшай да каментатарскай пазіцыі броўцы можна не знаходзіцца болбоем. Тут такі вось невялічкі холмік, па якім мяч проста скатваецца да
поля і які аддзяляе поле ад трыбун. Ну, у нас тым часам не праходзіць атака аршанцаў, але яны вяртаюць сабе валоданне мячом. Можа быць, зараз штосьці прыдумаюць гаспадары небяспечныя. Ідзе перапасоўка. І даходзіць мяч да Мікіты Тарбякова, абаронца, які узімку далучыўся да Оршы, раней гуляючы за Гомель-2. Воўчынка. Далей перадача у край. Закід ад Шалычева, але ж Яўген Юшкевіч выходзіць і мяч забірае. Што тычыцца шляху каманд у Кубку Беларусі 2026-27, то Орша, як прадстаўнік першай лігі, гэты самы шлях пачынае тут у Бялынічах, ну а Друдзь, як прадстаўнік другой лігі, свой шлях ужо працягвае. У першым этапе Кубку прадстаўнікі гэтага райцэнтру пад Магілёвам у рэгіянальным дэрбі, насамрэч, супрацьстаянне двух мацнейшых каманд магілёўскага дывізіёна былі мацнейшыя за футбольны клуб «Горкі» з лікам 5-3, прычым 2-3 прайгравалі і здолелі зрабіць камбэк. Тады Павел Дзямітчык, Яўген Філіпченка, Роман Куляшоў і двойчы Александр Клішчанок галамі адзначыліся. У нас тым часам першае становішча па-за гульнёй у нашым матчы. Ну і вось, такім чынам Друдзь апынулася у 1:32 фінала. Глядзім далей. І будзем сачыць за разгонам гэтай атакі. Да рэчы, што цікава, вось калі кранацца вядомых персон у складзе Друдзі, то той жа Павел Дзямітчык паспеў пагуляць за мяжой, ездзіўшы ў футбольны клуб «Ерэван». Футбольный клуб «Друдзь». Под номером 1 Юшкевич Евгений. Ну, у нас па ходзе гульні яшчэ і нагадваюць па стадыёне склады каманд. Ну, у нас тым часам вуглавы каля варот Оршы. Номер 14 Котасов Владимир. Владислав Лыско Бомбров Максим. рыхтуецца адправіць мяч у штрафную, высокая падача, барацьба за мяч і яшчэ адзін вуглавы Лыско Владислав. на карысць Друдзі. Номер 21 Марушкин Георгий. И номер 77 Старовойтов Арсений. Главный тренер Плоскольный Сергей. Рыхтуемся мы да Футбольный клуб яшчэ «Орша». аднаго стандарта. Номер 52 Кравченко Роман. Пайшоў Рыгор Марушкін выконваць яго. Номер 1 Адзіны расійскі футбаліст у складзе Друдзі і адзін з двух прадстаўнікоў нашай усходняй суседкі ў сённяшнім матчы. Падача зноў жа на далёкую стойку, скідка, але ж там барацьбу за мяч выйграюць аршанцы. Падбор за Друдзю, Лыско. Лыско спрабуе Номер 80 прайсці суперніка, парушае правілы і Номер 82 будзе ў нас стандарт на карысць Оршы. Номер 93 Просіць Віталь Полтаржыцкі Главный тренер Суздальцев. аршанцаў распачынаць стандартам бліжэй да сваіх варот. Ну і будзем назіраць далей за дзеяннямі каманд. Насамрэч, па першых хвілінах гульні, па першых, ну, прыкладна 15 хвілінах, якія прайшлі, можам мы заўважыць, што не губляецца Друдзь, што каманда дзейнічае даволі актыўна супраць свайго больш статуснага суперніка. Ну і можам мы заўважыць, што апошнія гады ў Бялынічах у 1:32 фінала Кубка нікому не было проста. Напрыклад, у 2024-м Друдзь гуляла з энергетыкам БДУ, які толькі стаў каманда першай лігі, вылецеўшы з эліты, і тады
лёс сустрэчы вырашала серыя пасляматчавых пенальці. Друдь зраўняла на 90 хвіліне, зрабіўшы лік 1-1, але ж саступіла тады больш статуснаму апаненту менавіта ў гэтай футбольнай латарэі. Таму не адкладаем мы і пытання таго, што гульня можа працягнуцца сёння і больш за 90 хвілін. Ну а пакуль будзем глядзець за Оршай, іх атакай. Ёсць добрая перадача, якая блакуецца. І Мікіта Вехцеў зарабляе вуглавы для сваёй каманды. Будзем глядзець, што ён жа прыдумае на гэтым стандарце. На далёкую стойку ідзе Мікіта Тарбякоў, самы высокі габарытны футбаліст у складзе Оршы. Тут і замыкаць ён можа, і скідаць, але забягае бліжэй да галкіпера, але ж не даходзіць мяч да Тарбякова. Мікіта яшчэ і гуляючы нагой парушыў правілы, патрапіў пальчаткі брамніку Друці Яўгену Юшкевічу, і той будзе уводзіць мяч у гульню пасля стандарта. Прагучаў свісток Віталя Палтаржыцкага, арбітра, які часцяком працуе на матчах не толькі першай лігі, але вось і Кубку Беларусі таго ж. І усё добра рэферы бачыць. Разганяецца у сваёй атацы Друдь, Лыско. Адпраўляе мяч у штрафной, але там Тарбякоў добра дзейнічае. Падбор за Друдзю, спроба прабіць здалёк. Ну а мы назіраем далей. За гульнёй ізноў жа Друдзь у сваю атаку ідзе. Можам мы зазначыць, што у Віталя Палтаржыцкага 93-й матч на вышэйшым узроўні, 60 з іх арбітр адпрацаваў у першай лізе, 20 матчаў у вышэйшым дывізіёне, 9-м гэтае супрацьстаянне становіцца ў Кубку Беларусі, ну і 4 таварыскія гульні. Адпрацаваў Віталь Палтаржыцкі, 318 жоўтых картак, 7 з іх сталі другімі і трансфармаваліся ў чырвоныя, 6 прамых чырвоных, 28 пенальці. У Кубку Беларусі Віталь Палтаржыцкі у гэтым сезоне працуе другі раз. Ён абслугоўваў мінскую сустрэчу першага этапа паміж ФСК «Энергетыкам» і футбольным клубам БДУ, якая скончылася у асноўны час з лікам 1-1, а па пенальці з лікам 7-6 перамог футбольны клуб БДУ. Там 4 жоўтыя, адна з іх стала чырвонай для БДУ і 2 жоўтыя карткі для футбольнага клуба ФСК «Энергетык». На матчах Друці і Оршы у Кубку Віталь Палтаржыцкі працуе ўпершыню. Ну а мы назіраем за яшчэ адной атакай аршанцаў. Закід наперад, але там першы на мячы галкіпер, і гэта выклікае моцнейшую падтрымку трыбун. Ну а мы будзем назіраць за гульнёй надалей. Яшчэ адна спроба Оршы праз цэнтр поля не праходзіць. Тарбякоў за мяч зачапіўся, не дазволіў супернікам выйсці ў контратаку. І ратуюцца зараз абаронцы Друці, ратуюць свае вароты. Ну а што мы можам зазначыць, насамрэч, з пункту погляду персоны Віталя Палтаржыцкага, што ён вельмі часта працуе на матчах Оршы ў першай лізе. Усё ж такі чэрвень гэта магілёўскі напрамак, і даволі так камфортна арбітру ездзіць у Оршу, якая знаходзіцца на мяжы магілёўскай і віцебскай абласцей. Ну і сюды таксама вельмі камфортна яму было даехаць. Лыско зараз ледзь не зачапіўся за мяч, не прачытаў памылку супернікаў. У гэтым сезоне тройчы на матчах першай лігі працаваў Віталь Палтаржыцкі,
і ніводнага разу не абслугоўваў матчаў Оршы. У вышэйшым дывізіёне адна сустрэча ў гэтым сезоне Арсенал Барановичы, і там 5 жоўтых картак. Ад Віталя Палтаржыцкага было 3 кананірам, 2 прадстаўнікам Брэсцкай вобласці. Ну і вось у нас такая статыстыка для арбітра. Ну а што тычыцца матчаў з удзелам Оршы, за ўсю кар'еру у першай лізе больш за дзясятак сустрэч з удзелам бела-блакітных адпрацаваў Віталь Палтаржыцкі. Заспявалі трыбуны, чуецца падтрымка, ну і насамрэч, калі паглядзець вакол стадыёну, то, магчыма, і ніводнага вольнага месца мы не знойдзем. Мясцовыя хлопцы з плакатамі нават за варотамі знаходзяцца, бо не хапіла ім месцаў для таго, каб сесці. Марушкін з мячам 21 нумар. Прастрэл у штрафную, забірае мяч у рукі Роман Краўченка. Ну і пакуль насамрэч хочацца спытаць, а хто ж каманда першай лігі? Пакуль асабістай розніцы і не заўважна. Ні ў хуткасцях, ні ў момантах, але ж ўсё ж такі аршанцы могуць гуляць з запасам. Ну і магіляўчане, лідары сваёй групы у другой лізе. Каманда, якая яшчэ не ведала паразка ў гэтым сезоне. Прытым, што Друдь у 2026, калі глядзець менавіта чэмпіянат, прапусціла толькі 4 галы, 3 з якіх прыйшліся на сустрэчу з Сервалюкс Агра, якую бялыніцкія футбалісты выйгралі з лікам 7-3. Ось такая у нас цікавая статыстыка. Ну а што тычыцца кубкавай праграмы, то яна у нас расцягнецца на 3 гульнявыя дні. 3 гульні сёння. А 17:30 Друдь Орша. Праз 7 хвілін у Івацевічах пачнецца сустрэча мясцовага Івацевіча ДЮСШ і футбольнага клуба Слуцк. На гэтай гульні для вас працуе мой калег, каментатор БФФ Алексей Кунаш. Таму таксама завітайце. Ну і а 19-й сталічнае дэрбі Мінскае мора і СКА 1938. Таксама трансляцыя на YouTube-канале БФФ. Таму таксама завітвайце і на гэтую гульню. Галоўны гульнявы кубкавы дзень, гэта 27 мая, серада. І тут проста роспач матчаў. Россып матчаў. Вертыкаль Калінкавіч і Самаргонь, 17 гадзіна. Лясгас Гомель Салігорск, 17:30. Газавік Віцебск Вална, 17:30. Шчучын Ліда, 18. Полацк Юнікс Лапс, 18:00. Бабоўня Бумпрам, 18:00. Крэчат Астравец, 18:00. Уражайная Маладзечна, 20:00. Няма яшчэ часу у гульні БДУ Асіповічаў. Яна таксама стаіць на 27 мая. 28 мая яшчэ адзін гульнявы дзень і зноў жа 3 сустрэчы. Тэхнолаг Бгут Магілёў сустрэнецца з футбольным клубам Слонім. Стэнле Супінску згуляе з Крумкачамі, і Вікторыя Марына Горка будзе прымаць Надзею з аграгарадка гарадзішча Баранавіцкага раёна. І вось у нас можа ўзнікнуць момант у Баранавіча, у Оршы. Заразмаўляліся мы за Баранавіцкі раён. Я ўжо і Баранавічы ў гэту стадыю кубка адпраўляю, хаця дэбютанты вышэйшага дывізіёна гуляюць у наступнай стадыі. Глядзім далей. І у нас гучыць свісток арбітра. Зноў жа становішча па-за гульнёй.
Назираем за гульнёй. Отправляется мяч наперад. Але штаб Микита Тарбякоў. Ведаеце, узгадываючы тэматыку сённяшняй сустрэчы, ведаючы, бачучы габарыты Микиты Тарбякова, хочется яго не Микитам назваць, а дядзей Стёпам. Усё ж таки міліцыянер. Ну і у нас яшчэ одна атака Оршы, сканчваецца становішчам па-за гульнёй. Максим Пашкевич знаходзіў перадачу для партнёра. Але той знаходзіўся ў становішчы па-за гульнёй. Пайшоў закід ад Друці наперад. У нас між тым справа падыходзіць да сканчэння першай паловы гадзіны. І будзем назіраць за чарговай атакай, якую будзе пачынаць Орша. Спрабуюць аршанцы знайсці варыянт прарыву па край поля, але там Лыско перахапляе мяч. І Максим Пашкевич вяртаецца ў абарону, дапамагае сваёй камандзе. Яшчэ адзін наступ Оршы. Падача. І дэманструе Віталь Палтаржыцкі, што ніякага пенальці ў гэтым эпізодзе не будзе, хаця сігналізуюць аршанцы, што мяч у руку суперніку патрапіў. Яшчэ адна спроба, прастрэл, і блакуецца ён. Адбіваюцца аршанцы. Глядзім далей. Перахапілі мяч аршанцы, хаця спрабавалі выйсці у сваю атаку гаспадары. І у нас пакуль што валодае больш мячом гасцявая каманда, гэта зразумела, але ж эпізодаў пакуль Орша дастаткова не стварыла дакладных. І вось яшчэ адзін падыход. Артём Дамброўскі адпраўляў мяч у штрафную. Але ж нічога не атрымалася з гэтага варыянту. Толькі хлопцам булбоем трэба больш далёка хадзіць. Ну, а у нас тым часам аут на карысць Друці. Вытрымліваюць пака сваю ж сістэму футбалісты каманда з Бялынічаў. Закід у бок Стайна. Той спрабуе пракінуць сабе ж на ход, прастрэл, удар па воротах. Ну як же такое не забіваецца? Мікіта Вехцеў міма ворот адпраўляе мяч рыкашэтам ад суперніка. Здаецца, так, вуглавы у нас на карысць Оршы. Ну і вось Мікіта Вехцеў меў шанец для таго, каб лік адкрыць, але ж не здолеў гэтым шансам скарыстацца. Будзем сачыць за далейшымі дзеяннямі аршанцаў. Падача! І зноў жа мяч міма ідзе. Зноў жа вуглавы. І зноў назіраем мы самым пільным чынам за Мікітай Тарбяковым. Тут і Шалычаў спрабуе на далёкую стойку прыйсці. Шалычаў якраз мяч скідае. Удар па воротах. Ну, з такімі ударамі, насамрэч, мы далёка не паедзем. Яшчэ адзін вуглавы у нас каля ворот Друці. Прыціснулі аршанцы, спрабуюць яны рабіць тое, што вельмі
любяць у першай лізе карыстацца стандартамі, але ж пакуль колькасць у якасць перавесці не атрымліваецца. Рыхтуецца галкіпер Друці увесці мяч у гульню. Яўген Юшкевіч, моцная перадача наперад, барацьба за мяч і парушэнне правілаў з боку аднаго з футбалістаў Друці супраць Максіма Пашкевіча, но парушаў тут Уладзіслаў Лыско, адзін з самых актыўных футбалістаў у складзе бялыніцкай каманды у першым тайме. Ну і вось, праз цэнтр поля спрабуе Орша атаку збудаваць, перадача ў край. Даброўскі. Дайшла перадача да Воўчанкі. Воўчанка далей наперад. Камароў. Праз край, але занадта моцна выходзіць мяч за межы поля. І у нас яшчэ адзін аут на карысць Друці. Перахапілі аршанцы, здавалася, маглі б выхадзіць у добрую атаку, але ж яшчэ адзін аут на карысць гаспадароў. І пакуль трымаецца Друць у абароне. І насамрэч такім невысокім тэмпам дзейнічае каманда Сергея Пласконнага, нікуды не спяшаецца. Ну і той футбол, які прапануе Орша, такое пачуццё, што бялыніцкіх хлопцаў задавольвае. Працягваецца ў нас гульня, працягваецца спробай Друці. І зноў жа будзе Орша распачынаць сваю атаку. Сыходзіць мяч па-за межы поля. Аут на карысць Оршы. І гучыць свісток Віталя Палтаржыцкага. Парушэнне правілаў з боку гаспадароў поля. Мікіта Тарбякоў распачынае праз Паўла Бардукова. Ну і у нас тут насамрэч магілёўскае дэрбі Бардукоў-Маркаў. Будзем глядзець, хто выйдзе з экс-магілёўчан пераможцам у гэтым матчы. І вось разганяецца атака Оршы далёкім краем ад нас, але ж зноў жа толькі вуглавы. Пазочым мы за гэтым стандартам. Зноў жа аршанцы велізарнымі моцамі ідуць у штрафную. Свісток Віталя Палтаржыцкага гульню спыняе і штосьці не спадабалася арбітру у барацьбе футбалістаў. Перад падачай, ну і нават так пасля свістку не зайшоў мяч у вароты Яўгена Юшкевіча. Падача на бліжэйшую, адбіваюцца прадстаўнікі бялынічаў. І у нас зноў жа аршанцы будуць пачынаць, але пачынаць ад сваіх варот. Бо дайшоў мяч да Рамана Краўчанкі. Вехцеў адгуляўся на Стайна. Стайна без парушэння правілаў з ног збіваюць. І будзем глядзець мы за атакай Друці. Лыско мяч падабраў,
у центр змясціўся, аддаў перадачу на партнёра. Марушкін. Ну і што, цікавага вам распавесці пра той горад, у якім мы знаходзімся сёння. Бялынічы заснаваны ў 1577 годзе, але першыя згадкі ў летапісах датуюцца яшчэ 13 стагоддзям. З 2016 года Бялынічы маюць статус горада, дагэтуль быў гарадскі пасёлак, амаль 10 тысяч насельніцтва. Ну і вось аршанцы ў сваёй атацы. Падача. Вехцеў зачапіўся, аддаў перадачу на Пашкевіча. Пашкевіч не здолеў хутка прабіць. І будзем глядзець за далейшымі дзеяннямі прадстаўнікоў першай лігі. Стаін скідае на партнёра. Тарбякоў сустракаецца з мячом. І зноў жа Даніла Стаін падае. І зарабляе вуглавы для сваёй каманды. Будем глядзець за стандартам. І паназіраем за дзеяннямі аршанцаў. Збіваюць там аднаго з футбалістаў Друці з ног, але ж не бачачы гэтым парушэння правілаў Віталь Палтаржыцкі. Ну а Орша тым часам забівае гол, і забівае не Мікіта Тарбякоў, а яго партнёр па абароне Мікіта Воўчанка. Вось так, усё ж такі, падаючы гэтыя вуглавыя, Орша здолела адзін з іх канвертаваць у забіты мяч. У нас прыкладна ідзе час да сканчэння першага тайма. Ну і вось блізка насамрэч да голу ў распранальную. Але паглядзім, што нам прапануе Друч, што нам прапануе Орша. Ну і гэты гол павінен насамрэч аршанцаў раскрыпасціць. Біліся ў гэтыя дзверы футбалісты Оршы, ўсё ж такі дабіліся. У нас 1-0 на карысць больш статуснага вопытнага калектыва. Але Рыгор Марушкін у сваёй атацы аддае перадачу на партнёра. Можна прабіць па варотах удары. Роман Краўченка спраўляецца з гэтай спробай. Но у нас тым часам 1-0 ад Мікіты Воўчанка. Но прабіваў Яўген Пінегаў. І бачым мы, што Друць сядзець у абароне не будзе. Будзе думаць пра тое, каб адгуляцца. Разганяюць сваю яшчэ адну атаку аршанцы. Ну і прыкладна 40-я хвіліна у нас з вамі ідзе. Некалькі хвілінак застаецца у нас да перапынку. Працягваем сачыць. Ну і насамрэч, калі зноў жа размаўляць не пра футбол, вельмі цікавая легенда ёсць пра назву гэтага маладога горада Бялынічы. Чаму менавіта такую назву гэтаму гораду калісьці прыдумалі? Ёсць цікавая легенда пра тое, што тут у 13 стагоддзі, скажем, пасля гэтай атакі што адбылося? У нас добрай атакі не адбылося. Адбыўся такі вось магічны эпізод рэлігійны. Вобраз святой паны Марыі, якія прынеслі з сабой кіеўскія манахі, пачаў на месцы Бялынічаў свяціцца уначы. Ну і таму Бялынічы белыя ночы. Вось такая цікавая легенда. Але ёсць яшчэ
гісторыя, што быў тут калісьці заснаваны яшчэ адзін такі маёнтачак, невялічкае паселішча яшчэ ў дахрысціянскія часы, і заснаваў яго такі вось чалавек, славянін, якога звалі Бялын, і яго дзяцей і іх дзяцей і так далей называлі ўжо бялынічамі. Таму ёсць такія дзве легенды ў нас пра мясцовую назву. Ну і тым часам Орша ў сваёй атацы. Удар па воротах, 2-0 становіцца лік, і вось так проста напрыканцы першага тайма Віталь Шалычаў, нізам прабіваючы пасля прастрэлу у штрафную, робіць лік 2-0. 2 галы абаронца ў нас з вамі напрыканцы першай паловы, і Орша мае напрыканцы першага тайма вельмі камфортны перавес. Зноў жа, тым жа левым краем прыйшла ў нас гэтая атака. Ну і Віталь Шалычаў у бліжэйшы да галкіпера кут прабівае і забівае. 43-я хвіліна. У нас з вамі ідзе. І 2-0. Напрыканцы першага тайма ўсё ж такі здолела больш статусная каманда, каманда больш вопытная, свае моманты перавесці ў галы. Насамрэч, не сказаць, што Друдь аўтсайдер гэтага супрацьстаяння. Прадстаўнікі бялынічаў вельмі актыўна вялі гэтую гульню на пачатку сустрэчы. Но ў нас з вамі, дарэчы, шаноўнае гаспадарства, прыходзяць сенсацыйныя навіны з Івацевічаў. Мясцовы Івацевіч ДЮСШ на першай жа хвіліне адкрывае лік у супрацьстаянні са Слуцкам. Вось такія пірагі. Можам мы сказаць, галоўны трэнер хакейнага Дынама пакуль яшчэ галоўны трэнер Дмітрый Квартальнаў можа перапытаць, а якія ж ўсё ж такі пірагі. Ну, у нас з мячом аршанцы перахапляюць прадстаўнікі бялынічаў гэты мяч. І трэба Друці насамрэч спрабаваць забіць у распранальную, але пакуль толькі аут. Пайшла падтрымка па трыбунах. І адпраўляецца мяч на мяжу штрафной. Там барацьба. Барацьбу выйграюць аршанцы. Але ж падбор застаецца за Друццю. Парушэнне правілаў. Віталь Палтаржыцкі фіксуе. І трэба зараз гэты стандарт перагуляць. Прыкладна паўхвілінкі у нас застаецца да сканчэння асноўнага часу першага тайма. Ну і не бачым насамрэч ніякіх падстаў штосьці дадаваць да нашага тайма нумар 1. 2-0 на карысць Оршы напрыканцы паловы. Мікіта Воўчанка, Віталь Шалычаў, аўтары забітых галоў. І гучыць свісток на перапынак. Аршанцы ўсё ж такі дабіліся у галявыя дзверы. Датэлефанаваліся у галявую станцыю і чамусьці датэлефанаваліся пакуль толькі абаронцы. 2-0 на карысць прадстаўнікоў першай лігі. Пакуль у нас у бялынічах без сенсацый. І каманды ідуць адпачываць у распранальную. Прыкладна 15 хвілін у іх будзе на адпачынак, на тое, каб абгрунтаваць падзеі першай паловы і вярнуцца на стадыён гарадскі ў бялынічах, каб далей сачыць з намі за футболам і гэты футбол для нас ствараць.
Мы вяртаемся ў Белынічы, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2. Супрацьстаянне 1/32 фінала Бетаракубка Беларусі 2026-27 паміж мясцовай друццю і футбольным клубам Орша. 2-0 на карысць гасцей пасля першай паловы. Мікіта Воўчынка і Віталь Шалычаў напрыканцы першага тайма зрабілі розніцу на карысць Оршы. Іван Міцкевіч, вас каментатар на бліжэйшыя яшчэ 45 хвілін. З тымі, з кім яшчэ не пазнаёміліся, з тымі, з кім ужо знаёміліся, вітаем вас зноў жа на нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФФ. Ну і скажам з вами, што працягваецца наша сенсацыя ў Івацевічах. Мясцовая каманда ўсё яшчэ вядзе ў ліку у супрацьстаянні са Слуцкам. А сёмай Мінскае мора СК распачнуць сваю сустрэчу ў сталіцы. Ну і мы рыхтуемся да другой паловы сустрэчы. Две замены адбыліся ў складзе Оршы. Бачу я Глеб Жалезнікава на полі, 77 нумару гэтага паўабаронцы. І хтосьці яшчэ з'явіўся ў нас на полі, гэта Дзяніс Рудзянок. Будзем глядзець, хто з гэтага самага поля пайшоў. Ну а пакуль друць у нас без замен, што тычыцца гаспадароў, то можам прабегчыся па іх складзе. Яўген Юшкевіч, галкіпер, першы нумар на яго цішотцы, палявыя, 4-й Антон Вараб'ёў, 6-й Роман Куляшо, 9-й Павел Маркаў, 10-й Яўген Пінегаў, 14-й Владимир Котасаў, 17-й Максим Дамброў, 19-й Александр Клішчанок, 20-й Владислав Лыско, 21-й Рыгор Марушкін і 77-й нумар у Арсенія Старавойтова. Што тычыцца аршанцаў, то будзем падглядаць за заменамі. І будзем глядзець за Романом Куляшовым, які аддае перадачу на Лыско, той падае ў штрафную, але там Дзяніс Рудзянок першы на мячы. І назіраем мы за стандартам. Аут на карысць друці. У Оршы пайшоў з поля Даніла Стаін. І пайшоў з поля Віталь Шалычаў, аўтар другога забітага гола. Таму хуценька пра склады. Роман Краўченка, галкіпер, 52 нумар. Палявыя. 5-й Мікіта Тарбяков, 11-й Даніла Стаін сышоў замест яго, 77-й Глеб Жалезнікаў, 14-й Артём Дамброўскі. Удар здалёк ад друці, але ж міма. 16-й Максим Пашкевич, 17-й Ярослав Кулеш, 18-й Мікіта Воженко, 19-й Мікіта Вехцев, 80-й Ян Камаров, замест 82-го Віталя Шалычава на поле выйшаў 88-й Дзяніс Рудзянок, 93-й нумар капітан каманды Павел Бардукоў. Сергей Пласконны, Дмітрый Суздальцаў, галоўныя трэнеры друці Орша адпаведна. Ну і трэнерскія рашэнні бачым мы у аршанцаў. Две замены, у друці пакуль ніводнай. Судзейская брыгада, Віталь Палтаржыцкі, чэрвень, галоўны суддзя ў полі. Яго асістэнты Андрэй Дзісярэнка, Бабруйскі, Нікіта Хомченко, Магілёў. Чацвёрты арбітр Яўген Романаў, Магілёў, Вячеслав Калачынскі, інспектор матча Магілёў. Пайшла яшчэ група аршанцаў размінацца. Там сярод цікавага Дмітрый Ціхаміраў, там Артём Валацькоў. Таму можам мы чакаць замену галкіпера насамрэч. Гэтым, напрыклад, былы галоўны трэнер аршанцаў Мікалай Кітаёў. Быў знакаміты ў першай лізе. Но у нас тым часам парушэнне правілаў з боку гаспадароў, і Орша будзе ў сваю атаку пераходзіць. Паглядзім мы за другой паловай сустрэчы. Сыходзіць мяч па-за межы поля, аут на карысць друці.
І перахапілі мяч гаспадары. Лыско аддае перадачу, але там Клішчанок не зачапіўся за мяч. Насамрэч, мясцовая легенда, і падтрымліваюць яго з трыбун, што ўсё добра, Сань. Ну і вось гэты, насамрэч, местачковы вайб нашага футбола, калі на вось такія невялічкія каманды прыходзяць мясцовыя заўзятары, падтрымліваюць сваіх сяброў-суседзяў. Ну, гэтага, насамрэч, не хапае на вялікіх матчах. Ну, а у нас праз паўгадзіны будзе пачынацца сустрэча Мінскага Мора і СКА 1938. Становішча па-за гульнёй зафіксавана у футбалістаў Оршы. Ну, а мы будзем назіраць за гэтым самым стандартам. Закід ад Юшкевіча наперад. Чапляецца за мяч яго партнёр. І ўсё ж такі Шалычу застаўся на полі. Хто ж з абаронцаў у нас пайшоў? Паказаўся нам Шалычаў. Можам мы сказаць дакладна, што Артём Дамброўскі пайшоў адпачываць. Няма на полі менавіта 14-го нумара, здаецца. Але ж будзем прыглядацца. Так, менавіта яго мы не бачым. Кулеш аддае перадачу на партнёра. Камароў на Кулеша згуляў. Кулеш парушае правілы, патрапіўшы у становішча па-за гульнёй. Друдь у сваю чаргу шукае варыянты. Для атакі. Ну, у нас у матчы у Івацевічах 1-1. Уладзіслаў Чабатар зраўнівае лічбы на табло, забіўшы за Слуцк. У сваёй атацы Орша адбіваюцца бялынінскія футбалісты ад гэтага прастрэла. Куляшоў. І вось такая камбінацыя, але ж не паспявае тут да мяча. Адзін з прадстаўнікоў Друці. Ну, у нас тым часам ёсць магчымасць пасачыць і за паралельным супрацьстаяннем. Назіраем далей. Рыхтуецца Орша да гэтага стандарта. І распачалі футбалісты Оршы гульню пасля гэтага аута. І вось аршадцы у сваёй атацы. Перадачу ў бок Мікіты Вехцева. Вехцев паскараецца, прастрэльвае штрафную. Да Пашкевіча мяч даходзіць. Ну і што ж ты будзеш рабіць? Не ідзе мяч у вароты ў Максіма. Другая спроба, і яго партнёр, хто ж там быў? Мікіта Вехцев паказвае, як трэба забіваць. 3-0 на карысць Оршы. Мікіта Вехцев да сваёй галявой перадачы дадае яшчэ і забіты мяч. 1+1 у яго другі матч запар. 3-0 на карысць Оршы у нашай сустрэчы. Рыхтуецца замена у складзе гаспадароў поля. І з'яўляецца на полі Уладзіслаў Звягаў. Ён мяняе Рыгора Марушкіна. Уладзіслаў Звягаў паспеў у нас у сваёй кар'еры ў першай лізе пагуляць. Клішчанок скідае на Куляшова. Не праходзіць падача ад Куляшова. Моцны закід у бок Пашкевіча, але там абаронцы.
перахапляюць мяч. І у сваю атаку спрабуе Друць выйсці, але ж з такімі рызыкаванымі перадачамі трэба быць паасцярожней. Надалей. Друць мяч захавала. І вось такая камбінацыя. Перадача у бок Клішчанка. З мячом Александр аддаў на партнёра. Лыско. У барацьбу ў цэнтры аддае, але там барацьбу выйграюць аршанцы. І не вельмі ўдала пераходзіць у сваю атаку. Аут на карысць Друці. Друць мячом валодае. Да Яўгена Юшкевіча ён даходзіць. Ну і насамрэч мясцовыя заўзятары могуць сваёй камандзе за сённяшні матч толькі дзякуй сказаць. Неблагая гульня ад прадстаўнікоў другой лігі, хаця і бачная розніца ў класе, асабліва вось са з'яўленнем новых футбалістаў. У Орш таго ж Жалезнікава. Па-іншаму каманда загуляла у атацы. І за першы тайм, як мінімум, калі Друці свае эпізоды мела, ну і да самага канца гэтага самага тайма магла і не прапускаць, прапусціўшы толькі са стандарта напрыканцы. Ну, гэту гульню нельга назваць ну зусім благой. Можна толькі падзякаваць за сваёй камандзе за такі футбол. Не закрывалася Друць ад суперніка у абароне, но у нас тым часам становішча па-за гульнёй. Працягваюць у нас гаспадары спрабаваць штосьці прыдумаць у атацы. Лыско. Ніжэй каціць. Ёсць варыянт на галкіпера аддаць. Юшкевіч. Праз цэнтр гуляе. Перахоп пад Оршы. Скидка ад Вехцева на Жалезнікава. Жалезнікаў прабівае. У стойку ворот трапляе. На дабіванні Максім Пашкевіч. Усё ж таки свой гол забівае. 4-0 на карысць Оршы. Вось такая памылка пры выхадзе з абароны прыводзіць да таго, што лік у нас становіцца сапраўды разгромным. 4-0. Ну і пайшла незадаволенасць ад мясцовых заўзятараў. Кірсі са сваіх футбалістаў і адразу дыванныя эксперты падказваюць, што рабіць футбалістам на полі сёння. Канапавыя эксперты у нас на трыбунах знаходзяцца, і яны вельмі актыўна гульню футбалістаў абгрунтоўваюць. Ну і Максім Пашкевіч таксама сваім голам сёння адзначаецца. Пашкевіч зноў жа ў атаку пераходзіць. Пашкевіч! Удар по воротах! 5-0! Максім Пашкевіч аформляе дубль у гэтым матчы. Вось так, літаральна за 2 хвілінкі Орша робіць лік на падабенства Аргентыне Ямайкі. Забил Пашкевич Максим, номер 16. Ну і насамрэч, даўнавата Друць вось так не прайгравала ў кубку з такой розніцай галоў. Апошнія разы было 1-1 і паразка па пенальці з энергетыкам БДУ. І 0-2 ад той жа Оршы у 2025. Лыско. Перадача наперад. І парушэнне правілаў фіксуе Віталь Палтаржыцкі. Патрэбная дапамога аднаму з футбалістаў Друці. Падвойная замена
рыхтуецца у складзе Оршы. Дмітрый Ціхаміраў там на броўцы знаходзіцца, ну і трымаецца за калена з якімі страшнымі гукамі. Адзін з футбалістаў Друці. Ну і шановне гаспадарства, не самы лепшы эпізод з боку гасцей. Бо ты ўсё ж таки прыязджаеш гуляць да каманды другой лігі. Ўсё ж таки выйграеш 5-0, ну і навошта гэты кантакт. Віталь Шалыча у нас падыходзіць да трэнераў, падыходзіць і Мікіта Воўчынка атрымаць вады. Навошта ісці вось у такія кантакты. Ярослав Кулеш у нас ідзе адпачываць і Мікіта Вехцеў. Ну і таксама замена ў Друці будзе рыхтавацца. І ёсць у нас і футбалісты у сіне-чорных цішотках на броўцы. Чакаем мы пакуль аднаму з бялыніцкіх футбалістаў паправіць здароўе і будзем рыхтавацца мы да працягу сустрэчы. Дактары хуткай дапамогі тут працуюць над гульцом Друці. І будзем глядзець, ці спатрэбіцца насілкі, ці здолее той на сваіх нагах сысці з поля. Пашкевіч там таксама каля зоны замены, але ж ён толькі падышоў паразмаўляць з партнёрамі. Ярослав Кулеш і Мікіта Вехцеў ідуць адпачываць. Дмітрый Ціхаміраў і Іван Беразун на полі з'яўляюцца. Ну і тут адразу некалькі футбалістаў з лаўкі. Прычым невядома з якой выходзяць дапамагаць, бо трэба ўсё ж таки у нас сур'ёзная дапамога аднаму з футбалістаў Друці. Патрэбныя будуць насілкі. Ужо адкрытыя дзверы машыны хуткай дапамогі. Ну і пры тым, што цікава, у гэтым эпізодзе футбаліст Оршы мог і не сканчваць эпізод, бо становішча па-за гульнёй было б ужо зафіксаванае, але тут гульня да апошняга, ну і не самая лепшая, як апынулася гульня. Пакуль у нас час дапамогі. Нават Роман Краўченка падыходзіць да эпізоду, спытацца, ці патрэбная тут, ці патрэбны яго ўдзел. Ну і вось, свае, чужыя, усе проста падыходзяць, каб дапамагчы аднаму з футбалістаў Друці поле пакінуць. На насілках у нас сканчвае гульню адзін з яе удзельнікаў. Не паспелі мы пабачыць нават, з кім было сутыкненне. Ну, адбываюцца у нас замены. Ігор Казакоў у складзе Друці з'явіцца. Пойдзе адпачываць Роман Куляшоў. Ну і хто ж другі? І Павел Дзямітчык з'яўляецца на полі. Ну вось тут і запасныя і асноўныя дапамагалі транспартаваць аднаго з футбалістаў. У машыну хуткай дапамогі. Ну і вось у нас гульня працягваецца. Ну, а хутчэй за ўсё, гэтую самую машыну Максіма Дамброва у нас аднеслі. 17-й нумар не працягнуў гульню. Роман Куляшоў на сваіх нагах пайшоў на лаўку запасных. Ну і можам мы прагназаваць вось гэтыя дзве замены. Ігор Казакоў, Павел Дзямітчык на полі у нас з'явіліся. Футбалісты з добрым бэкграундам. Дзямітчык нават у дзяржынскім арсенале
добра сябе праяўляў. І пакуль у нас уся праца над Максімом Дамбровым будзе весціся ў машыне хуткай дапамогі, пакуль яна павінна у нас заставацца на футбольным матчы. Ну а пакуль Друць у сваёй атацы, Дзямітчыка збіваюць з ног, але ж у межах правіл. І гэта вуглавы для Друці. Ну, насамрэч, непрыемны эпізод, калі момант быў ужо загуляны, вось так атрымліваць пашкоджанне. Спадзяемся, што футбалісты Оршы хаця б заедуць у шпіталь да свайго суперніка. З падарункамі, без падарункаў гэта ўжо ніякай розніцы не будзе. Проста завітаць, проста паглядзець на становішча, ну і дзесьці камусьці нават і выбачыцца. Ну, у нас тым часам працягваецца гульня. І Друць мяч перахапляе у сваіх супернікаў, спрабуе выйсці ў атаку. Закід у бок Дзямітчыка, але ж становішча па-за гульнёй фіксуецца у Паўла. І зноў перахоп ад Друці. Але ж гэты перахоп ні да чага не прыводзіць у атацы свай Орша. Ціхаміраў падае ў штрафную. Пашкевіч прабіваў па варотах, а Юшкевіч галкіпер Друці гэты мяч у рукі забраў, перагуляўшы Максіма Пашкевіча, які сёння двойчы ўжо забіў у вароты Яўгена Юшкевіча. Дзямітчык не здолеў выйграць барацьбу у свайго апанента. Разгортваецца наступ Оршы, але ж перарываецца ён становішчам па-за гульнёй. Перапасоўка футбалістаў Друці. Моцны закід наперад, цяпер ужо не ў бок Дзямітчыка, але ж і ён не праходзіць. Назіраем надалей. І зноў Друць у сваю атаку спрабуе выйсці, але тут Мікіта Воўчанка надзейна дзейнічае ў абароне. Яшчэ і парушэнне зарабляе на сваю карысць. Што надалей чакае Оршу пры праходзе у 1/16 фінала Кубка? Гэта адзін з прадстаўнікоў вышэйшага дывізіёна. Тут ніякіх выключэнняў, тут ужо ніякіх варыянтаў атрымаць пару са сваёй лігі. Тут толькі клубы элітнага дывізіёна. Прычым, насамрэч, было б цікава паглядзець за супрацьстаяннем Оршы і МЛ Віцебск, бо у часы першай лігі, нават калі букмекеры пачалі ўжо сабіраць Dream Team, аршанцы традыцыйна у МЛ пункты забіралі. Ну і паглядзець у кубку на гэтае супрацьстаянне было б цікава, ці засталася гэтая магія. Ну, у нас тым часам Дмітрый Ціхаміраў уваходзіць у штрафную, спрабуе прабіць. Як казаў мэтр нашага футболу Владзімір Навіцкі, моцна, але не дакладна. Працягваем сачыць. У нас тым часам ідзе ўжо 69-я хвіліна. Закінуты мяч наперад футбалістамі Друці. Дзямітчык там за мяч зачапіўся. Яшчэ і супернік згуляў рукой. У Івацевічах у нас 1-1.
І падышлі каманды да перапынку. Мінскае мора і СКА пачынаюць праз 8 хвілін. Тым часам закід. Бліжэй да штрафной. Падача на далёкую стойку, але там толькі футбаліст Оршы, які пераводзіць на Клішчанка. Александр у штрафную няўдала. І будзем назіраць за спробай Оршы сваю атаку разгарнуць. Зарабляецца аут. І цяпер ужо аут на карысць Друці. Друць жа, у сваю чаргу, будзе працягваць гуляць у другой лізе, у вышэйшым дывізіёне чэмпіянату Магілёўскай вобласці. Ну а там у каманды ўсё вельмі добра. 2-1 перамога над Зарой з Круглага, 4-0 над Горкамі, 7-3 над Сервалюксам Агра. Далей 30 мая Друці ехаць па суседстве у Круглае, каб супрацьстаяць сваім супернікам з Зары. Далей 6 чэрвеня Ніва Друць Чавусы, 13 чэрвеня Горкі Друць і 20 чэрвеня Сервалюкс Агра Друць. Што тычыцца Оршы, бліжэйшыя матчы каманды такія. Вядома распісанне на 2 бліжэйшых тура. 23 мая Орша на выездзе гуляе са Слуцкам. Ну а 30 аршанцы прымаюць СКА 19:38. Падача. І міма створу варот Юшкевіча гэты мяч ідзе. Яшчэ адна замена Оршы. Віталь Шалычаў у нас ідзе адпачываць. Замест яго з'яўляецца Станіслаў Булахоў. Закід наперад ад Юшкевіча. Зачапіліся яго партнёры, але не вельмі дакладна. Мікіта Тарбякоў там дапрацаваў эпізод. Ну а мы будем глядзець за Романам Краўчанкам, які сёння насамрэч можа такую невялічкую заявачку зрабіць на тое, каб і надалей пагуляць. Тым часам Жалезнікаў у штрафной. Жалезнікаў сёння яшчэ не забіваў. Праходзіць некалькіх супернікаў, падае. І Максим Пашкевіч з мячом сустракаецца, скідае на партнёра. І гэта пенальці ў вароты Друці. Фол на мяжы штрафной, але ж унутры. І жоўтая картка для аднаго з абаронцаў, для Антона Вороб'ёва. Чалавека, які даўна насамрэч за Друць гуляе, з 2023 года. Дагэтуль была Ніва Чаўская. Ну а дагэтуль нават Магілёўскі Арсенал у Кубку рэгіёнаў Беларусі. Дарэчы, эмблему для якога ўзялі у лонданскага, які учора стаў чэмпіёнам Англіі. Ну, у нас тым часам рыхтуюцца аршанцы да свайго стандарта. Глеб Жалезнікаў, які сёння яшчэ не забіваў, як мы падкрэслівалі на пачатку гэтай атакі, будзе змагацца з Яўгенам Юшкевічам. Юшкевіч так нібыта падказвае Жалезнікаву, які кут трэба біць. Ну а Жалезнікаў гэтай падказкай карыстаецца, прабівае ўправа, галкіпер падскочыў улева, і на гэтым у нас лік становіцца 6-0 на карысць Оршы. Глеб Жалезнікаў сваё імя у протакол заносіць. Што тычыцца, дарэчы, персоны Яўгена Юшкевіча, 29 гадоў гэтаму галкіперу. З 2023 года ён гуляе за Друць, дагэтуль ён гуляў за Фалька з Чаркасаў. Ну вось так змяніў Магілёўскую, Мінскую вобласць на Магілёўскую.
Ёсць яшчэ час камандам пагуляць. Але ў нас можна сказаць, што галоўная інтрыга ўжо знятая. Орша выходзіць у 1/16 фінала Кубка Беларусі. Ну, у нас тым часам яшчэ адна атака з боку Жалезнікава. Прастрэл не праходзіць гэтая спроба. І будзе Друдь пераходзіць у свой наступ. Да Дзямічка мяч даходзіць. Дзямічкі яшчэ тут суперніка ледь не адправіў па-за межы поля. На вось гэтую траўку натуральную адпачнуць. І становішча па-за гульнёй фіксуецца зноў жа брыгады рэферы. Барацьба за мяч. І аут на карысць Оршы. З гэтага аута аршанцы за мяч зачапіліся. Жалезнікаў атрымлівае перадачу, але становішча па-за гульнёй, якое здзіўляе самого адрасата гэтай самай перадачы. Ну і у нас тут цікавостачка, што пажарны аўтамабіль падтрымлівае дудкі заўзятара, уключае сігналізацыю перыядычна. Магчыма, у знак падтрымкі Краўченка мяч у рукі тым часам забірае, не дазваляючы Паўлу Дзімітчыку нават прабіць па варотах. Роман Краўченка насамрэч пакуль прайграе па пачатку сезона канкурэнцыю Артёму Валацькову, хаця мінулымі гадамі Роман Краўченка часцяком быў асноўным галкіперам Оршы. Мінулым годам мог Краўченка з Оршы сысці, быў на праглядзе ў Астраўцы, але ж не склалася. І Роман вярнуўся туды, дзе ўсе яго добра ведаюць, дзе ён усіх добра ведае. Ну і вось працягвае гуляць за Оршу. У нас тым часам Дмітрый Ціхаміраў у барацьбе з супернікамі мяч страчвае і парушаюць правілы футбалісты Оршы. Яшчэ адна замена ў складзе Друці. Замест Александра Клішчанка на полі з'яўляецца Дзяніс Дасевіч, 17-гадовы выхаванец бялыніцкага футбола, які, дарэчы, ўжо гуляў супраць Оршы ў мінулым Кубку Беларусі. Тады 31 хвіліну правёў Дасевіч. Ну і зараз у другім тайме атрымлівае ён свой час. Ну і вось Друдь спрабавала ў атаку перайсці. Цяпер трэба думаць пра абарону. Пашкевіч, перавод. Праходзіць ён. Ціхаміраў зачапіўся. Пашкевіч, зноў жа Пашкевіч на дрыблінгу суперніка прыбірае. Пашкевіч! Была магчымасць на хітрык заходзіць, але ж блакуе супернік гэтую спробу Максіма Пашкевіча прабіць. Падбор зноў жа за аршанцамі. Ян Камароў аддае перадачу на партнёра. Гэта Глеб Жалезнікаў адкрываецца. Жалезнікаў, падача! Ну і Пашкевіч павінен там быў быць. А быў Дмітрый Ціхаміраў, які да мяча не дацягнуўся. Будзем назіраць і за падзеямі сустрэчу ў Івацевічах. Там у нас пакуль сітуацыя з перапынкавых 1-1 не змянілася. Хаця Слуцк вельмі сур'ёзная каманда, адзін з лідараў першай лігі, але ж Івацевічам
часцяком, насамрэч, лёсаваннем здабываюць моцныя супернікі. Можам узгадаць, што калісьці і салігорскі Шахтёр прыязджаў у сваім леднеправімым састаянні. І вось Івацевічам сёння такі вось няпросты іспыт, які ў першым тайме каманда здолела здаць. У нас часцяком ёсць такі вось самабытны прадстаўнік другой лігі, які кагосьці з першалігавых выбівае. Ну, а мы можам узгадаць і гісторыю з першай лігі апошняга кубку, калі Слонім, ідучы на апошнім месцы ў табліцы, выбіў уладальніка трафея гродзенскі Нёман. У нас тым часам вуглавы на карысць Оршы. І будзем глядзець за гэтым стандартам. Камароў на падачы. Хаця мог бы насамрэч і Жалезнікаў паспрабаваць, але ж менавіта Ян Камароў выконваў гэты стандарт. Моцны закід на далёкую стойку апынуўся занадта моцным для ўсіх. І туды да асістэнта рэферы пайшоў мяч па-за межы поля, таму перайшоў ён да Друці. І Друць у сваю атаку спрабуе перайсці, зарабляе парушэнне правілаў. І хутка распачынае гульню пасля стандарта у цэнтры поля. І вось удар па варотах, і ледзь не заляцеў мяч у створ. Але ж пайшоў ён вышэй пасля спробы Яўгена Пенегава. Чалавек, які насамрэч пераходзіў у Друць у свае часы са складу аднаго з супернікаў з чавускай Нівы. Ну а дагэтуль Яўген Пенегаў гуляў за футбольны клуб Горкі, паралельна вучыўшыся ў універсітэте Бэдут, гуляў за мясцовы тэхнолаг, з якім у кубку, дарэчы, прайграваў Горкам. Ну і многа гуляў таксама на ўзроўні універсіяд. Было ў яго кар'еры і Краснаполле, ну а цяпер вось Друць Бялынічы. Ну у нас тым часам барацьба за мяч у штрафной гаспадароў. І Станіслав Булахоў з мячом сустракаецца, падае, але падае занадта моцна для таго, каб хтосьці з гэтым самым мячом сустрэўся. Што далей? Нас з вами чакае, а далей чакае нас з вами працяг чэмпіянатаў, што у першай лізе, што ў другой. Казалі мы пра расклады для каманд. І для Оршы насамрэч расклад меней прыемны, бо Друць ехаць у суседняе Круглае, а Оршы ехаць у Мінскую вобласць, у Слуцк, прычым гуляць з адным з лідараў, з камандай, якая мінулым годам была удзельнікам вышэйшага дывізіёна, прычым каманда, якая апошнія некалькі тураў страчвае пункты. Спачатку нічыя са Смаргонню, потым паразка ад Пінскай Валны. Ну і вось у нас парушэнне правіл супраць Глеба Жалезнікава. Ну і такое сур'ёзнае выпрабаванне чакае у нас Оршу у бліжэйшым туры. Ну а Друць у сваёй атацы знаходзіцца, але не даводзіць справу да удара.
І будзе каманда працягваць выступ у чэмпіянаце Магілёўскай вобласці. І насамрэч, дзякуючы добраму першаму колу, у Друці, у прынцыпе, ёсць усе шансы у гэтым годзе залатыя медалі рэгіянальнага першынства здабыць. Але у нас другая ліга рэгіянальнымі дывізіёнамі не сканчваецца. Увосень у нас адбудзецца фінальны этап. Усё добра ведаем. Спачатку групавыя этапы, потым лепшыя каманды з гэтых групавых этапаў праб'юцца ў плэй-офф, і ўжо там будуць высвятляць усе дэталі сезону другой лігі. Хто здабудзе медалі, хто стане чэмпіёнам, хто пойдзе ці не пойдзе ў першую лігу, бо добра мы ведаем выпадкі, калі каманды адмаўляюцца, і пінскі Стэнлес апошнім годам так рабіў, і да пінскага Стэнлеса многа хто так рабіў. І таму можам мы зазначыць, што сезон у беларускім такім паўаматарскім футболе, не сказаць, што на 100% аматарскім, у нас у самым зеніце, насамрэч. Бо да сканчэння лета згуляюць каманды свае абласныя чэмпіянаты, дагуляюць абласныя кубкі і будуць ужо змагацца на рэспубліканскім узроўні. Ну і ў прынцыпе, насамрэч, з тым, як любяць футбол у Белынічах, як гэтаму самаму віду спорта даюць увагу у гэтым горадзе Магілёўскай вобласці, можам мы і памарыць, што ў нас з'явіцца такі вось цікавы прадстаўнік ужо першай лігі. Але ж гэта ўсё мары, бо у Магілёўскай вобласці ўсё ж такі ў гэтым годзе і два прадстаўнікі ў элітным дывізіёне. Ну і Белшына і Дняпро нікуды вылятаць не збіраюцца. Ну, калі збіраюцца, ёсць у першай лізе яшчэ і Асіповічы. Таму абласныя ўлады, хутчэй за ўсё, спяць і бачаць, што выходзіць хтосьці іншы, а не каманды з Магілёўскай вобласці. Усё ж такі 3 з іх гуляюць у прафесійных дывізіёнах, плюс іншыя віды спорту. Хаця, хто ведае, можа і знойдзецца нейкі добры мецэнат, які дапаможа футболу ў Белынічах і без удзелу мясцовых уладаў. Усё ж такі горад вельмі футбольны, горад, які выхаваў ні аднаго і ні двух славутых беларускіх футбалістаў. Ну і ведаеце, насамрэч, Белынічы гэта адно з месцаў, якое магло б такую цікавую еўрапейскую гісторыю стварыць у беларускім футболе, калі знакаміты выхаванец гуляе дзесьці на топавым узроўні, зарабляе грошы, становіцца, скажем так, футбольным пенсіянерам, а потым набывае сваю родную каманду, выводзіць яе кудысьці ў моцныя дывізіёны. Але гэта толькі мары. А у нас тым часам уже даволі хутка будзе падходзіць гэтая гульня да сканчэння. 88-я хвіліна. На табло у стадыёна гарадскі ў Белынічах. Роман Краўченка будзе мяч уводзіць у гульню. Хаця, насамрэч, яшчэ добрыя хвілінак 5 мы з вами перагуляем па-за межамі асноўнага часу. Роман Краўченка, дарэчы, мяч аддаў сваім палявым футбалістам, якія ўводзілі мяч заўта. Перагуляем мы добрыя, хвілінак 5 як мінімум, з-за таго, што футбаліст Друці вельмі доўга атрымліваў дапамогу ад медыкаў. Ну, пакуль у нас 6-0 на карысць Оршы. 6-0, якія упэўнена каманду Дмітрия Суздальцева выводзяць у 1/16 Кубка Беларусі. Нагадаем, Мікіта Воўчынка, 38-я хвіліна, лік адкрыў. Віталь Шалдышаў на 42-й зрабіў лік 2-0. Пасля перапынку Мікіта Вехцеў 3-0, 53-я хвіліна. Максим Пашкевич, 57-я, 58-я, двойчы забіў, 5-0. І на 74-й Глеб Жалезнікаў рэалізаваў 11-метровы
До рэчы, у нас не самая горшая сітуацыя з пункту погляду ліку, асабліва на першы тайм, бо мінскае мора ацка за першыя 10 хвілін прапускае двойчы на 7 і 9 хвілінах. Мірон Карыцька і Александр Масько, аўтары забітых галоў у той сустрэчы. Ну а Івацевічы і Слуцк пакуль што трымаюць 1-1. Нагадаем, як мы ўжо казалі, што яшчэ 13 сустрэч нас чакаюць. У сераду 27 мая і чацвер 28. І, канешне, нагадаем заўзятарам сачыць за БТР Кубкам Беларусі. Будзе многа цікавых пар, многа цікавых сустрэч. Ну і калі ацэньваць чыста поглядам усе нашыя пары, нашыя сустрэчы, на што мы прапануем звярнуць увагу, гэта супрацьстаянне Полацка Юнікс Лабс. Полацк усё ж такі скамплектаваны многімі футбалістамі былымі дэмедыя. Можна паглядзець за мясцовым дэрбі Шчучына і Ліды. Цікавая сустрэча ў нас будзе паміж БДУ Асіповічамі, Лясгасам і Салігорскам. Можа здзівіць у супрацьстаянні з Нівай і мастоўскі мясцовы клуб. Паглядзім, як сябе праявяць студэнты з тэхнолагу БДУТ. Ну і, канешне, класіка другой лігі Стэнлес Крумкачы. Гэта ўсё пары, за якімі трэба большую увагу звяртаць. Ну, канешне, заўзятары з Бярозы у нас абяруць матч свайго Крэчата і Астраўца. Заўзятары з Калінкавіча абяруць супрацьстаянне мясцовай вертыкалі са Смаргонню. Заўзятары віцебскага газавіка абяруць супрацьстаянне з Пінскай Валной. Ну і, канешне, кожны іншы заўзятар свайго клуба ў першую чаргу будзе глядзець за сваімі, будзе заўзець за сваіх. Ну, як кажуць у Вялікай Брытаніі, support your local team. Ну, у нас тым часам 7-0 на карысць Оршы. Хет-трык Максіма Пашкевіча, хет-трык, які ён нават не святкуе. Усё працоўна, усё проста. Ніякага становішча па-за гульнёй. І вось так. Ворота Друци забил Пашкевич Максим, номер 16. Максим Пашкевич оформляе хет-трык у вароты свайго суперніка і самую вялікую, насамрэч, працу з пункту погляду ліку робіць для сваёй каманды для выхаду ў далейшую стадыю. Тым часам у Друць у сваёй атацы ці будзе гол прэстыжу, не будзе. Роман Краўченка выбівае, плюс фіксуецца у нас становішча па-за гульнёй. І аршанцы напрыканцы матча могуць выйсці ў сваю атаку. Ціхаміраў на Пашкевіча, зноў жа перадача далей. І вось такая камбінацыя. Станіслав Булахоў спрабуе дагнаць мяч, не атрымліваецца. Не паспелі пабачыць, колькі ў нас дадавалася да гэтай сустрэчы. Але адзначым, што ідзе ўжо 93-я хвіліна. Ну, тут добрых хвілінак 5, а то і болей можна было б сачыць, але падказваюць толькі 4 хвіліны. Віталь Палтаржыцкі дае камандам па-за межамі асноўнага часу. Ну, а пакуль Глеб Жалезнікаў мог заходзіць на дубль, але зайшоў у становішча па-за гульнёй і нічога не здолеў зарабіць з рашэннем арбітра. Орша выходзіць у 1/16 фінала Кубка Беларусі, становіцца першым прадстаўніком другога па моцы дывізіёна у гэтым
турніры ў гэтай стадыі. Ну і такое пачуццё, што сканчваецца у нас сенсацыяй у Івацевічах. Слуцк забівае другі, ну а Івацевіч, ну а Орша ідзе на чарговы гол, і Максім Пашкевіч прабівае міма пустых ворот. Максім Пашкевіч, які мог зайсці на покер. Па ходзе у нас сыходзіць сенсацыя і у Івацевічах, ніякіх сенсацый у супрацьстаянні мінскага мора СК. Ну і вось Друдзі Орша сканчваюць гэтае супрацьстаянне перамогай гасцей з лікам 7-0. Вось такая у нас сустрэча адбылася ў Бялынічах. Першая сустрэча у межах 1/32 фінала Кубка Беларусі. Ну і працаваў на гэтым матчы для вас каментатар Іван Міцкевіч. Жывіце здаровы, бывайце здаровы, жывіце багата, сустрэнемся на беларускім футболе і пабачымся на нашых родных беларускіх стадыёнах. Ну а пакуль да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.